Беларуская жанчына, як сама зямля наша, моцная, шчодрая і пяшчотная. Яна спалучае ў сабе мудрасць Ефрасіні Полацкай, непакорнасць Рагнеды, пяшчоту Васілька ў жыце і моц палескай дубровы. Добрый дзень, паважаныя сябры! Вас вітае капітан каманды тутэйшая Цуба Тимофей. 2026 год быў аб'яўлены годам беларускай жанчыны. І не выпадкова. У беларускай жанчыне жыве памяць продкаў і вера ў будучыню. Яна беражлівы агонь у сямейным сэрцы і светлы вобраз радзімы, які ніколі не згасае. Чалавек, які паклаў сваю цаглінку. Сёння я хачу вам распавесці пра жанчыну, якая адыграла вялікую ролю у культурным жыцці Салігоршчыны. І гэта Ларыса Івановна Бойка, гісторык і краязнаўца. Чалавек, які ўсё сваё жыццё прысвяціў Салігорску. Пасля заканчэння гістарычнага факультэта БДУ яна вярнулася працаваць у Салігорск. Ларыса Івановна па крупіцах збірала гісторыю па вёсках Салігорскага раёна і за яе межамі. У выніку была адчынена гістарычная экспазіцыя ў Салігорскім краязнаўчым музеі. Экспанаты, якія вы зараз бачыце, Ларыса Івановна сабірала падчас сваіх навуковых вандровак. Аднак на гэтым яе праца не скончылася. Яна працягнула вывучаць гісторыю Салігоршчыны, адкрываць новыя факты і захапляць маладзёж. У год беларускай жанчыны выйшла кніга, якая прысвечана краязнаўчай дзейнасці Ларысы Івановны Бойка. Добрый день, Лариса Ивановна. Я вельмі задоволены нашей сустрэчай і хацеў бы запытаць некалькі пытанняў. Вось якраз маё пытанне. Што у вас неяк спадвігла на вывучанне нашага роднага края? Ну так склаўся лёс. Спачатку цікавасць да гісторыі ў трэцяй школе, якую я закончыла, гістфак БДУ, а потым аказалася, што ў нас у горадзе ствараецца музей краязнаўчы і шукаюць гісторыка. Так мой лёс быў звязаны з музеем. А вывучэнне гісторыі роднага краю заўсёды захапляе. І чым далей, тым больш мне гэта падавалася. І хацелася больш ведаць пра гісторыю роднага краю. Вялікі дзякуй за адказ, Ларыса Івановна. Вось у мяне яшчэ ёсць адно пытанне. Што для вас было самае галоўнае ў жыцці? Самае галоўнае ў жыцці само жыццё, я думаю. І ўсё тое, што адбываецца ў жыцці, вядома ж, таксама важнае. І сустрэча свайго сужанага, скажам так, і работа, і сябры. І ўсё было галоўна, нельга нешта адно вызначыць. Калі займаешся тым, што табе цікава, калі робіш тое, што патрэбна, як ты лічыш, то і жыццё напоўнена сэнсам. Лариса Ивановна, вось апошняе пытанне. Якую параду вы маглі бы даць маладым людзям? Маладым людзям я б хацела пажадаць галоўнага – быць сапраўднымі. Сапраўднымі – гэта значыць шчырымі, сумленнымі, добрымі. Быць патрыётамі роднай зямлі не на словах, а на справе, каб рабіць нешта для сваёй зямлі, для свайго народа, для сваёй краіны, каб у гэтым бачыць свой сэнс і проста жыць шчыра і сумленна. Дзякуй, Лариса Ивановна, за такую добрую размову. Я рада была пазнаёміцца. Беларуская жанчына – гэта не проста вобраз. Гэта душа нацыі, яе мова і яе бязмежная сіла. З ёй мір і стварэнне. Дзякуй ёй за гэта. Няхай заўсёды квітнее.